Добрый день усім добрым людзям. Вось ужо болей за гадоў 12, 13, 14, 15 я карыстаюсь вось гэтым іспанскім інвертарам, сварачным апаратам. Вельмі ён якасны. Я да яго зрабіў асабістыя такія дварныя драты. Тут 50 квадратаў медзі на даўжынёй па метраў 15. І вось гэты сварачнік, ён служыў і служыць зараз мне верай і праўдай. Ён, дарэчы, каштаваў некалі $400. 400. Выдатная штука, мне вельмі падабаецца гэты зварны апарат. Але час ідзе, сын вырас і сказаў: папа, не. Гэта добра, але ёсць іншае рашэнне. Аднойчы я прыехаў на вёску і убачыў скрынку, у якой знаходзіцца зварны паўаўтамат. Сын працаваў са мной ўсё лета на працы, заробіў грошаў і вырашыў сам зрабіць сабе такі падарунак. Гэты апарат, я так разумею, гэта першапачатковы для тых зварных, хто хоча паспрабаваць працаваць паўаўтаматам. Больш-менш дасягальны па кошту і больш-менш якасны. Як бы адна з першапачатковых мадэляў. Гэтыя дынамікі ёсць 1600, 1800 і 2000. Каб навучыцца ім працаваць, гэта тое, што патрэбна. Тым больш, што даюць гарантыю пашыраную 2 гады. Так, ён зроблены у рашкі, гэты паўаўтамат, нават не зроблены, а брэнд гэта Аўрора ў Санкт-Петербургу, а сам ён хутчэй за ўсё, як і ўсё астатняе, больш-менш якаснае вырабляецца у Кітаі. Першае, што трапляе ў рукі, зразумела, гэта вось кіраўніцтва па эксплуатацыі, потым гарантыйны ліст, нейкая рэкламная акцыя. На што я звярнуў адразу ўвагу, тое ж, які кабель сілкавання у яго. 3 на 2,5 кітайскай вытворчасці. Ну, будзем спадзявацца, што тут сапраўдна 3 на 2,5. Таму што, напрыклад, вось у шпанскім, правда, не напісана, які у яго сячэнне, але паўтарашка, хутчэй за ўсё. І на працягу часу ўся ізаляцыя, гэта яна вось пашкодзілася, патрэскалася, не вытрымлівае ніякай крытыкі. Калі варыць дзесьці у вільготным памяшканні, то гэта небяспечна. Паглядзім, як будзе здесь. Але кабель там па сабе на вобмацак таўсцейшы, чым іспанскі. Тое, што гэта кітайская ўся вытворчасць, вот нам сведчыць і зварны гэты кабель, які 1 на 25. Ён таксама кітайскага нейкага брэнду. Вось гэта Янг, гэта ў нас кітайцы. Ну, а так усё тут адразу выглядае дастаткова прыстойна. Рэгуліроўкі напружання току, нават індуктыўнасць тут ёсць, і кажуць, што яна працуе вельмі добра. І там і падача дроту, пакуль ён новы, выглядае файна. Вось і тут у яго ёсць, бачыце, які механізм падачы. Все тут патлумачана, як што рабіць, як катушку зараджаць, і нават шланг для падключэння сумесі, якая тут будзе падключацца. Вось, мабыць, вось тут будзе падключацца. Таксама вентылятар, што вельмі важна. Тут усе характарыстыкі агульныя, выключальнік. Ну, дарэчы, ён 4-кантактны, як і ў іспанскім зварным, ось як і тут. Ну, паглядзім, як сын будзе гэтым усім займацца. Вельмі цікава. Я для яго набыў сумесь, 50-літровы балон такі ад кіслароду. Ён прыедзе, яшчэ трэба рэдуктар адмысловы, набыць дрот і будзе спрабаваць варыць. Гэта ўжо будзе асобнае відэа. Так, пакуль я задаволены яго выбарам і тое, што ён жадае ўсё гэтым займацца. Усім усяго найлепшага, пакуль.